Привіт, Танейка, сябры! Добры дзень усім добрым людзям! Сягоння чацвер, хлебны дзень. І вось якія віды хлеба я набыла у хлебнай лаўцы у Людмілачкі. Хлеб лянок, пшанічны цельназернавы з вотруб'ем, вось такая прыгожая скарыначка, барадзінскі хлеб і свае любімыя ржаныя акрайчыкі. Набыла два, а адзін мне Людмілачка падаравала, пачаставала мяне як пастаянную сваю кліентку. Вялікі дзякуй табе, моя даражэнькая Людачка, за увагу. І як заўсёды палажыла у пакетик з хлебам мне верш Рыгора Барадуліна. І называецца ён «Памяць босых ног». Паслухайце, калі ласка. Ёсць памяць босых ног, і ўеліся ў яе зракі жыцця трыснёг, і жвір, што стому п'е, сцяжын перапалох і ўпартасці жарства. Парог з усіх дарог сталіцай хараства ад першых крокаў стаў. Для босых хадакоў не шкадаваў атаў з-пад манны луг вякоў. Трыпутніку далонь гаіла боль бяды, шчымлівасці агонь бярог надзей сляды. Хай памяць босых ног не страціцца нідзе, і на чужы парог цябе не завядзе. Дзякуй вялікі, хто паслухаў верш, хто паглядзеў маё відэо. Усім жадаю добра і мірнага неба. Моцна ўсіх абдымаю. Пакуль, сябры, да новых сустрэч.